то я расскажу. Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Выдатны такі сонечны дзень, канец тыдня і адпаведна хочацца пагаварыць пра што-нибудь прыемнае, радаснае, культурніцкая, пра беларускую музыку, напрыклад, і не толькі. Што мы зараз з радасцю і зробім, таму што у нас сёння ў студыі ў такім выдатным складзе, па-першае, суарганізатарка фестываля беларускай музыкі «Грай» Энес Сянкевич, прывітанне. Прывітанне. І цэлы фронтмен гурта «Разбітае сэрца пацана» Павел Гарадніцкі. Прывітанне, Павел. Прывітанне, Зміцер. Рады бачыць і рады, што не спыняеце працу сваю на карысць беларускай музыкі, культуры і ўвогуле беларускасці. Інес, давайте пачнем з вас, як да суарганізатаркі фэста «Грай». І можа быць такую у гісторыю скокнем. Набліжаецца трэці ўжо фэст. Так. А як увогуле нарадзілася ідэя праводзіць гэты фэст? Вот калі гэта было і як это выглядала? То есть сели, так думали, чего это нам вот такого грунтоўнага учудзіць, ці вот неяк так, ай, само самой неяк, вот як оно адбывалася? Менавіта так і адбывалася. Грунтоўна так падыходзіць. Просто пераехалі ўсе беларускія музыкі ў Варшаву, мы паглядзелі, ого, іх вельмі шмат, трэба штосьці з імі рабіць. Першы наш фестываль прайшоў у 22-м годзе, ён быў акустычны. Другі ў мінулым годзе ўжо быў электрычны і праходзіў таксама ў клубе Адеса. Так, Інес, вы не спяшайцеся, чакайце, у нас там шмат неяк нюансаў губляецца. Ну ладно, вы так подумали, паглядзелі, ходзяць по вуліцах Варшавы, раз азірнулася Гарадніцкі, там памідораў, там Вольскі. Вы што ж імі рабіць? Болтаюцца туды-сюды без справы. Гэта зразумела. Але, ну, думак-то не было, мы ж тут усе в эміграцыі. Мы ўсе за мяжой. Куды ткнуцца? Як што рабіць? Ведаеце, я прыгадываю, калі мы сюды пераехалі, акурат у нас была на гатове выданне другой кнігі беларускай нацыянальнай ідэі. Ну вот, калі ты ў Беларусі, ты ведаеш, хто табе там карэктарам можа быць, хто выдаўцом, хто распаўсюднікам. А калі мы прыехалі сюды, мы не ведалі, да каго пайсці. Вот у вас жа была такая ж самая сітуацыя? Дзе, куды, што, як это ўсё тут працуе, ці не? Ну, тады будзе вельмі доўгая гісторыя, таму што трэба пачынаць з маленькіх канцэртаў. Пачыналася ўсё ўвогуле з маленькіх канцэртаў. Пачыналася ўсё з акустыкі ў барах беларускіх, напрыклад, Beerstation. І былі некаторыя знаёмыя, былі некаторыя беларусы, якія адкрылі тут бізнес. Таксама першая пляцоўка Пуэрто Мексикана, там дзяўчына з Беларусі, таксама владеліца гэтага Пуэрто Мексикана, дзе праходзіла першая імпрэза, першы фестываль. Ну і... Ну, але самого страху не было, ну, то есть, каб арганізаваць канцэрт ці фэст у Беларусі, трэба там гастрольку атрымаць, трэба дазвол атрымаць, трэба там дамовіцца з міліцыяй, з пажарнікамі, каб раптоўна не прыйшлі, там, і што, а тут вот не я было... вось думаю, што прасцей у Польшы зрабіць фестываль, чым у Беларусі, шчыра кажучы. Ну, і не тыя маштабы, фестываль усё ж такі не на 10 тысяч чалавек, так? Калі там больш за 1000 ўжо трэба там прасіць і нейкія дазволы, дамаўляцца, а да 1000 хопіць некалькіх ахоўнікаў. Таму у Польшы, мне падаецца, прасцей. Не трэба ні з кім дамаўляцца, пытаць, якія песні спяваць, нікому паказваць рэпертуар. Павел, вот гэта сама сітуацыя, калі не трэба несці цётачка... Першы раз про это чую. Тётачкам, ну, у Беларусі ж вы ж павінны былі тётачкам з начосамі у аддзел культуры выканкама, да. Ну, так і тут, я думаю, не? Ну, мы ж вам адсылалі тэксты. Што, не трэба? Не, мы так пачытаць для сябе. Во, бачце. Для мяне адкрыццё. Вот так вот. Хацелася б, щоб было как дома ўсё. Мы просто адсылаем тэксты ўсім, каб просто людзі вучылі на памяць. Так же людзі і вучаць. Выканкам адсылаеш тэксты на праверку, ўсё, яны ведаюць уже тэксты. Потом приходишь на концерт и такие, вау! Да, вот эта вот свобода слова, демократия, она нам не на руку, потому что никто не ведает тексты наши. Ну, конечно, коли никому не прислать. Ну, безумно. Если потом вот это не разошлют в школу с отдела культуры, чтобы дети все выучили, потом классом пошли. Да, вот у школу у нас же тексты такие абсолютно детячие.
вот розовый альбом першы наш розовый закат, першы альбом же абсолютно детские песни. Ты писала стихотворение про твои банды впечатления. Гэта ўсё зразумела. Ну. Вы мне лепей раскажыце. Вот калі да вас, калі вы вот як Інэс кажа, у 21-м там у 22-м годзе боўталіся вот так по вуліцах Варшавы без дела абсолютно. Вот якія думкі былі? Вот спадзяваліся вы, што сустрэнеце вось такую дзяўчыну, якая скажа: а давайте я вам вот арганізую нарэшце ўсё. Спадзяваліся, конечно. Мы чакалі на самой справе. Мы ж такія артысты ўсе інертныя людзі. Пакуль нас за шкірку вот з-пад забору не падымеш і не скажаш: пайшлі іграць на фестываль, грай. Мы ж нічога не будзем рабіць. Ну як зусім нічога? Не, ну што-то будзем рабіць, безумоўна. Але самі мы не можам арганізаваць фестываль. Мы можам пісаць песні, сачыняць тэксты, записываць альбомы, а безумоўна не хапала арганізатараў такіх адэкватных, якія б маглі замахнуцца на... Дзякуй Богу, што вот з'яўляюцца такія людзі, як Інэс, як Лёша, і шмат яшчэ арганізатараў. І наогул, мне здаецца, зараз фестывальнае жыццё беларускае, оно неяк тут, да, за мяжой, оно неяк бурліць, кіпіць. Вось зараз 3 летніх фестывалі, на якіх мы з РСП іграем, і вось на Грай нас запрасілі. Таму это цудоўна. Пабольш бы такіх івентаў. Цалкам згодны. Дарэчы, я вось прыгадываў, калі паглядзеў, у якія даты фэст адбываецца, пачатак восені, першыя дні верасня, адразу так прыгадалася рок па вакацыях, такая пераемнікі ці не, вот як мы кажам, тутака пераемніца басовішча, хоць яны так тады ўжо не, мы тут вот совсем другой канцэпт, а у вас? Крыху так. Я так думаю, што ёсць штосьці падобнае ў гэтым фестывалі нашым. Не магу сказаць, што дакладна такі самы, але у нас больш рокавы фестываль. Так? Тутака пайшлі ў іншы кірунак. Басовішча быў рокавы, на тутацы ўжо розныя гурты ў розных стылях граюць. А наш, як і рок па вакацыях, больш да рока. Больш дарога. Інэс, а вот наколькі фінансава цяжка арганізоўваць фестываль? Ўсё можна пралічыць. Ёсць, конечно, рызыка, што не прыйдуць людзі, але такія гурты файныя. Акрамя таго, што мы укладаемся і сваімі грашыма, у нас яшчэ зборы праходзяць на фестывалі, мы праводзім аукцыён. Кожны артыст дае сваю нейкую рэч на гэты аукцыён, і грошы мы перадаем на падтрымку. Не скажам каму, у эфір не скажам каму. Чтоб ніхто не дагадаўся. Але я разумею, што калі ў Беларусі, да, нават пры ўсёй цяжкасці, там рэжым цісне, баяцца людзі неяк там праявіцца, падтрымаць беларускую культуру там ці ўсё астатняе, але ўсё адно там нейкія там бізнесмены нешта вот так вот падтрымлівалі. Тут сітуацыя зусім іншая, бізнеса такого беларускага свайго не шмат прынамсі, і такога небагатага, польскаму навошта это скажуць. Вот ёсць все ж таки нейкія магчымасці здабываць фінансаванне? Паспрабуем здабыць у наступным годзе. Пакуль што не размаўлялі на гэты тэмат. Я думаю, што можна звярнуцца, існуе такая асацыяцыя беларускага бізнесу. Сёння я падумала, чаму б не прыйсці да іх, не запытаць, можа, будуць жадаючыя падтрымаць. Паглядзім. Наколькі я ведаю, асацыяцыя беларускага бізнеса за мяжой, так званая АБА, існуе ўжо некалькі гадоў, а вы вот так вот смеласці набіраліся там, ці вот што вот так не хацелі ісці на паклон, як кажуць. Так, не любім прасіць, неяк усё сваімі сіламі. Добра, калі першы фэст быў, вот як вы кажаце, такі акустычны больш, як адбывалася сталенне, назовем это так, як прыходзілі да таго, што трэба змяняцца, больш электрычны варыянт? Тады, калі быў акустычны, не ўсе яшчэ былі ў Варшаве, былі салісты гуртоў, не ўсе пераехалі, а ў мінулым годзе ўжо падцягнуліся і астатнія, і было больш магчымасцяў выйсці на новы ўзровень. Больш знаёмств і так далей. Павел, а раскажыце, вот калі вы пераехалі і калі вот упершыню сустрэліся тут у Варшаве с Інэс,
і сённяшні РСП, от чым яны адрозніваюцца? Той перыяд, там 21 год, умоўна кажучы, вот вы ж 21-м, здаецца, пераехалі. Ну, я ў 21-м пераехаў у Кіев, ну, вось, а ўжо з пачаткам паўнамасштабнага, да, ўторгнення ў Польшчу. Але таксама не з Кіева, я быў той момант у Лондоне з свабодным тэатрам на гастролях. Чым адрозніваецца? Ну, больш разгубленасці было, безумоўна. Больш такога неразумення, што рабіць, дзе хто. Ну, і мне здаецца, што ва ўсіх яно такое было адчуванне нейкага такога збянтэжанасці. Цяпер ўсё больш-менш неяк уладкавалася, больш разумення, што нам тут пэўны час давядзецца быць, як бы камусьці не хацелася з'ехаць і вярнуцца. І тут трэба нешта рабіць. Тут трэба наладжваць кантакты адзін з адным, знаёміцца з той жабай. Трэба неяк супрацоўнічаць. У першыя вот эти гады просто ты сам на сам быў і разгублены ў сваіх думках і не ведаў наогул што, куды далей. Я да чаго пытаюся. Просто калі па першым часе мы размаўлялі і тут у студыі, у тым ліку, там, скажем, з Дзянісавым, с Алесем, с Накай, Настай Шпаковскай, ва ўсіх былі, ну вот ад іх прынамсі, апроч Вольскага. Вот он сказаў, што на мяне гэта не ўплывае, я упарта ўсё адно пішу, а іншыя казалі, у нас зараз такі стан, што Нака казала, што я не магу выходзіць на сцэну. Дзянісаў казаў, што мне нічога не пішацца, новыя песні, нічога не ідзе ў галаву. Вось як у вас было? Як на вас паўплывала тая сітуацыя, эміграцыя, вайна, складанасці, вот это ўсе жыццёвыя? На вас вы маеце на увазе на мяне канкрэтна? На вас канкрэтна. Таму што ў гурце ў нас пішуць двое, я і Дзяніс. Дзяніс апошнім часам больш прадуктыўны. Ён піша песні. Я вось напісаў музыку да шанцов альбома. Гэта апошняе, што я, ну, як бы напісаў. Вось, мне пакуль неяк, не ведаю, ці тэатр больш за энергіі займае, выкладаю і там тэатрам займаюся, і спектаклі раблю сам. Вось, мне неяк туды больш ідзе. Пры гэтым не факт, што я не напішу заўтра песню якую-нибудь класную. Ну, пастаянна нешта нейкія, як это сказаць, чарнавікі ёсць, нейкія дэмкі напішуцца. То есть я не ведаю, Значит, вот гэты стан, які вось спачатку быў нейкі шокавы, можа быць там нейка, што нічога ў галаву не ідзе, ён уже пераадолены. Я думаю, да. Ну, я яшчэ не звязваю гэта наўпрост там з нейкімі сваімі псіхалагічнымі перажываннямі і гэтак далей. Ад вайны, ад пераезду, ад адсідкі і гэтак далей. Я это яшчэ звязваю з бытавымі цяжкасцямі. Ну, трэба проста грошы зарабляць. Там і у цябе не хапае часу на тое, каб сесці і песню напісаць. А наколькі ўсё ж такі РСП, ну такі мы прывыклі, што гэта гурт такі пазітыўны, вясёлы, дзіцячыя тэксты, вот як вы кажаце. А ў гэтай сітуацыі атрымліваецца захоўваць у сабе вот гэтую ўсю дзіцячасць у добрым сэнсе гэтага слова? У мяне атрымліваецца. Я стараюся, да. Я сабе, ну, просто такія стаўлю нават тэзы. Ну, мне здаецца, гэта яшчэ звязана з маёй прафесіяй акторскай. Это пастаянна трэба быць вот в стане дзіцяці, да? Увесь час сябе неяк разварушваць на дзіцячы ўспрыяцці свету. Нават калі ты свет да цябе не вельмі добра ставіцца, да? Нават калі ты у такім паўдэпрэсіўным стане, все роўна, ну, важна, для мяне важна неяк сябе разварушваць і бачыць нешта светлае, нешта пазітыўнае. Ну, вот з апошняе, я не ведаю, такія штукі зараз практыкую, просто пасмяяцца раз у дзень, ну, так, парагатаць у голас. Не просто пахихикать с какого-то мема в интернете. Это мы все любим и умеем. А вот, ну, просто нават самому сябе развесяліць,
Вот я учора 2 разы ў голас пасмяяўся, думаю, блин, клас. Это круче, чым 1 раз в день пасмяяцца. Не, ну это зразумела. А як это до цябе давесці? Ты нешта прыдумаць ці просто сесці перад люстэркам? Ну вот я учора сачыняў вершык на Дениске нашаму Денису Тарасенке. У яго дзень народзіна учора быў. Я сачыняў вершык і такую одну фразу прыдумаў, што сам рагатаў хвілін 5, жонка прыбегла, кажа, што такое? Я кажу, ну вот, мяне прэ. А вот да пытання таксама, што творчасць можна знайсці ва ўсім, не абавязкова песні пісаць можна, вершы пісаць паздравічальныя. І можа гэтым я і буду зарабляць, хто ведае. Ну а шо? Хороший бізнес можа атрымацца. Інес, але я яшчэ хацеў удакладніць такой. Адна справа зразумела. Вот побачылі, столько музыкантаў, усе фактычна тут как бы прыехалі. Можна людям прыемнае зрабіць, музыкантам, у сэнсе з аднаго боку, іх сабраць, даць магчымасць выйсці на сцэну. Людям больш шырока прыемна зрабіць, паглядзець, як яны выйшлі на сцэну, паслухаць. Але, ну, можа быць, яшчэ якая-нибудь, может быть, чалавек такі, некую мэту вялікую укладалі ў это. Там, скажем, варушняк, ну, купальні адзначаем. Тутака, ну, вот как бы вот дэманструем там вот розныя здабыткі, знаходкі і музычныя, і там нейкія палітычныя ўсё. А у вас? Я б не сказала, што ёсць адна мэта, ёсць шмат бонусаў і плюсаў. Ну, як вы сказалі, гэта магчымасць для музыкаў, для гледачоў паслухаць свае любімыя гурты. Таксама у нас на фестывалі праходзіць арт-маркет, прыходзяць майстры беларускія, прадаюць там свае тавары на арт-маркеце. Плюс гэта магчымасць для маладых беларускіх музыкаў выступіць. У гэтым годзе у нас будзе адборачны конкурс 3 жніўня, называецца «Зайграй на грай», таксама ў Адэсе, запрашаем усіх, уваход вольны. Ну і там будзем абіраць адзін гурт, які будзе выступаць з усімі галоўнымі на галоўнай сцэне, а астатнія зайграюць на сцэне для маладых. І цікава, што 3 з 6 гуртоў утвораны ў 23 годзе. Гэта таго, што перыяд адаптацыі ўжо, як мне падаецца, прайшоў, і людзі пачынаюць штосьці новае тварыць. Атрымліваецца, што да гэтага канцэрта ўжо, ў прынцыпе, засталося пару дзён. Да, «Зайграй на грай», так. Але заяўкі прымаюцца да 31 ліпеня. Можа, хтосьці яшчэ захоча, запрашаем. Паспее скалаціць па хуткаму гурт, рэпетнуць 3-4 ночы, і ўсё нормально, і на сцэну. Можа, мы вот рыву зрабіць. Но. Толькі я спяваць не ўмею, магу танчыць. Танчы. Добра. А у нас тут вот за шклом ёсць Марыя Калеснікова, Маша Яр. Заспявае, чаму не? Але давайте вот про паціху пройдземся по гэтаму фестывалю і пачнем сапраўды з гэтых вот конкурса маладых выканаўцаў. Гэта таксама такая задумка была ад пачатку? Якая мэта? Так, маладыя выканаўцы выступалі ад самага пачатку, але не было адборачнага конкурсу. Тут эксперыментальна вырашылі паглядзець і зрабіць такі дадатковы конкурс, каб гэты ўзровень маладых неяк узняць. Дадатковая рэпетыцыя для іх. Вось. І скажу, што гурты такія некаторыя будуць выступаць ужо даволі вядомыя. Напрыклад, «Графатайп», такі гурт, многія ведаюць у Варшаве, Антон Жыванов. «Курвадзікі». Гэта... Антона Жыванова, а ён са штатаў са сваіх прыехаў? Ну, ён будзе выступаць. Ну, наколькі я ведаю, ён у ЗША быў. Наколькі я ведаю, што ён марыць туды. Недавно пазнаёміўся з ім. Марыць. Можа, са штату вярнуўся? Ну, неважно. Неважно. Да. То есть, колькі ўжо атрымліваецца гуртоў такіх маладых падала заяў? 6 будзе, дакладна. З іх 3? Некаторыя зышлі з дыстанцыі, паглядзелі, што там такія сур'ёзныя людзі. А ёсць журы? Журы ёсць, так. Яна сядзіць. Распавесці? Сур'ёзна, конечно, распавесці. Добра, журы Владзімир Пугач, Паша Трыпуць, Алесь Мышкевіч, Марына Савіцкая, Александр Ярмоленко. Саладуха. Сёстры Груздзевы. О, да. Паша Юрцевіч і, магчыма, Лёша Алексей Стегар, мой саарганізатар фестывалю «Грай». Ну, все.
вот цікава. Магу вас запрасіць міцер у журы. Не, ну Не? что я там? Я ж человек простым, я вот это вот в журах этих здесь не привыкший. Сапраўды тры да, гурты, якія створаны былі вось У зараз. Варшаве ў 23-м годзе, так. І вы іх уже слухали? Ну, трошки. Не, ну, Магу распавесці, у якіх стылях граюць. у якіх стылях граюць і ці сапраўды гэта, ну, это гурты, умова конкурсу. Гэта павінны быць з цалкам беларускія гурты, ці это могуць быць мяшаныя, ці это польскія могуць гурты таксама даваць. Могуць быць мяшаныя, галоўнае, каб там хто-нибудь з беларусаў быў. Вось, Колькі і процентаў трэба, каб было у гурце беларусаў? 75. няма такога правіла. Ну, і гурты граюць у розных стылях. Будзе рок, будзе сінематик поп, індзі, электронная музыка і нават блэк-метал. Ну, металісты нават будуць. Так што запрашаем аматараў усіх напрамкаў і жанраў. Чаму Паўла не ўзялі ў журы? Ну, Ну, не ведаю. вы бачыце, які сур'ёзны Павел, чалавек. я прыйду. У Паўла Пажуру шмат вас. канцэртаў і працы. Дарэчы, ўжо калі так атрымалася, у Паўла шмат канцэртаў, ведаю, што заўтра канцэрт. Так, Так, Што за ён, давайте ўжо рэкламанём. давайте. заўтра ў Кракаве фестываль «Летутень». Мы там будзем выступаць, там будзе яшчэ Лейбонік, шмат іншых гуртоў вельмі класных. Таму запрашаем, вельмі класны фестываль, прыязджайце ўсе. Вот сапраўды цікавая сітуацыя. Здаецца, зараз беларускіх імпрэзаў, беларускіх фэстаў розных больш, чым у свой час было ў Беларусі, ці не? Па Варшаве. Ну, в смысле, па Польшчы. Ну, мы как-то вот больш так у Варшаве глядзім, і то у адзін дзень вон нават як там супала некалькі такіх Гучна і варушняк. да, фэстаў супала сур'ёзных. А калі паглядзець па Польшчы, да, вон табе і Кракаў, вон табе там нешта ва Вроцлаве здараецца, я пра Гданьск уже не кажу. Вось так вот сур'ёзна, да. Хапае працы. Ну, пакуль так. Ну, у нас яшчэ просто неяк так супала, што нас на ўсе 3 летнія фестывалі на Гучна, на Тутаку і на Летутень пазвалі. Вось на гра яшчэ. Часам, ведаеце, то шмат, то ні хрена, скажем так. Ну, як ёсць, так і гавораць. У годзе неяк шмат. Хтосьці сказаў бы, што ну так больш няма каго запрашаць, дык таму і вот і затыкаюць кожную дырку РСП. Але ж з другого боку, шмат же ж гуртоў. Вот калі нават паказаць, хто будзе на граі. Так, на граі будзе Вольскі, Рэлікт, Дзецюкі, Разбітае сэрца пацана і Ночы. Ну і яшчэ адзін удзельнік з маладых. Не хацелі яшчэ паўтарацца, маглі б запрасіць больш, але ў мінулым годзе у нас таксама шмат файных гуртоў было. У мінулым годзе быў яшчэ Джей Морс, БН, Супербулс. Ну, вот бачыце, у прынцыпе-то выбіраць ёсць чаго. Наколькі цікавасць вялікая? Вот калі браць па папярэдніх фэстах, ну, вот леташні фэст, наколькі цікавасць ёсць? Цікавасць ёсць, але хацелася б, каб яна была большая. Я, напрыклад, не ведаю, як дагрукацца да беларускіх айцішнікаў. Яны заняты... Каб яны заспявалі так? Не, каб яны прыйшлі на фэст. У іх нейкі свой свет, яны не бачаць чамусьці рэкламу ні ў Фейсбуку, ні ў Інстаграме, нідзе. І ну, у мяне ёсць яшчэ адна праца, яшчэ адзін бізнес, так, і яны бачаць айцішнікі толькі за маіх сторіс в Телеграме. Таму што ну, там, гэта мои кліенты беспасрэдня. Не ведаю, як да іх... Не ведаю, мне здаецца, што на РСП толькі айцішнікі ходзяць. Ну не толькі, конечно, но пераважная пераважна. Да, это як бы... Ну, потому что яны ўсе дзеці, ім хочацца вот такого вот детского чего-нибудь. Обеспеченные дзеці, прычым, которые могуць себе позволіць. Ну, сапраўды цікава. А наколькі... Дарэчы, вось, Павел, і твоё ўражанне. Я просто вельмі здзівіўся, калі і летась, і сёлета паглядзеў, колькі, калі браць фэсты, на той же самы Варушняк прыйшло усіх. Вот такое адчуванне, што там пачулі музыку, і ўсе пашлі, і палякі, там і украінцы, ну, ўжо беларусы, зразумела. Ці атрымліваецца, каб вот зацікавіць
і іншых, не толькі сваіх беларускай творчасцю, і вам канкрэтна, ну і вот можа па назіраннях там іншым вашим калегам? Мне здаецца, што тут шмат звязана з музыкай. Як бы вось калі браць варушняк, то гэта больш такая электронная музыка, ну як бы рэйв. Рэйв, хіп-хоп, як бы маладыя выканаўцы, яны можа не такія вядомыя як Вольскі, скажам, але яны пры гэтым прывабліваюць вось тое, што мы кажам, і айцішнікаў, і моладзь. Не ведаю, што там па квіткам, якія кошты, ну вось гэта неяк заваблівае людзей. Мне здаецца, што трэба вось урок таксама, калі мы гаворым уже да, пра грай, пра рок-выканаўц, пра рок-музыку, выходзіць на нейкі іншы ўзровень рока. Бо мы ж разумеем, што той рок, які быў там 20 гадоў назад, яго ўжо немагчыма іграць, ну гэта просто не будзе нікому цікава. Это мусіць нейкі быць рэвайвал у любым выпадку, да, нейкая свежая кроў укінутая ў рок, каб зацікавіць моладзь. Ну вось недаўні прыклад для мяне это такі выканаўца Хозер. Ведаеце такого? Хозер такі ён іграе блюз, такі, ну, класічны блюз. Take me to church, такая вядомая песня. Ну так, да. Вось. І яго зараз адбыўся нейкі перазагрузка творчасці, і просто людзі з тиктока убачылі яго, зацікавіліся, клас. Ну і зноў нейкая цікавасць да рока, да блюза. Ну, дарэчы, тикток руліт. Да, таму вот, трэба неяк развіваць рок у гэтым напрамку, выкарыстоўваць электроніку больш, выкарыстоўваць хіп-хоп у року, да, спалучаць. Ну і не баяцца выходзіць да айцішнікаў таксама, і праз тикток, і да моладзі звяртацца. Як бы не быць у такім рокавым этим бабле. Вось. Вам, даражэнькі РСП, мы з сяброўкай трымаемся толькі на тым, што аднойчы будзем слэміцца на вашым канцэрце. Вітанечкі з Беларусі. Не была на канцэртах ужо 4 гады. Будзем слэміцца. Ай прыязджаюць. Ну, пакуль што да, на жаль, так, да. Мы не можем прыехаць ці прывезці РСП у Беларусь, так што прыязджайце, слэм тут. Інэс, а вы як думаеце, вот як ці ёсць магчымасць вот на такія фестывалі такога кірунку, вот як грай, каб зацікавіць, прыцягнуць публіку не толькі беларускую, але і можа быць шырэй там тых же самых там палякаў, украінцаў, ну хто ёсць у Варшаве, таго і прыцягнуць. Хацелася б прыцягнуць палякаў, але назва фестываль беларускай музыкі. Паглядзім, можа у нас... Ну я на сцэну то уже не абавязкова іх, конечно, выпускаць. Не, ну каб прыцягнуць, паслухаць, трэба, мне падаецца, кагосьці з палякаў таксама запрашаць. А як варыянт, прабачце, што і влажу. Гэта хлопцы Пана стендап. Сав'яна? Да. Калі запрасіць. Пана Сав'яна. Ён спявае па-польску. Ну, яго вялікая аўдыторыя сярод палякаў. Слухайце, Вольскі таксама спявае па-польску. Ну вось. Я спевам па-польску. Свае песенкі. Ведаеце, дарэчы, што Алесь Лютыч запісаў песню па-польску? Не. Ну, Бэн запісаў песню па-польску. Яшчэ не было прэзентацыі, я толькі паслухала, у Телеграм мне скінуў. Файная. Ну, можна такім шляхам. Ну, калі хтосьці з беларусаў запіша якую-нибудь польскую песню, выйдзе на польскае радыё і, напрыклад, зробіць кліп, можа так спрабаваць. А тое, што можа быць гэта памяшканне, а не такі open air, мае значэнне? Хацелася б open air. Ну і у нас на летняй пляцоўцы будзе ў Адзесе. Там вы не былі ў прошлым? Не дайшоў. Ну там каля Адзесы ёсць летняя пляцоўка, і там будзе фестываль. І хацелася б, можа, расшырыцца ў наступным годзе, зрабіць, можа, таксама ў якім-нибудь лесе. Паглядзім. Все залежыць ад фінансаў. Тут я з вами згодны. Як дагрукацца да айцішнікаў? Слоган нашай праграмы. Ну, вот гэтыя айцішнікі вот пазаселі ў сваіх гэтых... Я пагавару. З айцішнікамі? Чытаюць еўрарадзіо айцішнікі, як вы думаеце? Можа, не знаю, наколькі чытаюць, но глядзець павінны. Як же ж, калі такія госці? Напішыце ў каментарах, айцішнікі. Айцішнікі, чакаем вас у каментарах, пішыце, як часта вы нас глядзіце і чаму, калі прыходзіце на канцэрты, не афішуеце сваю прысутнасць,
там, с такими плакатами. Да, мы Я с IT. Ну, Мы трэба айтишники. на ўваходзе ўжо правяраць. Вось ГБшнікаў адразу бачна, ну, яны нават не скрываюцца. ГБ айтишники. Инесса, давайте уже конкретно по программе пройдемся гэтага феста. Так, я адразу нагадаю, что 3 жніўня у тым же самом Одесса клубе будзе бесплатно, то есть даром, можно прийти и послухать молодые гурты. Так. А сам канцэрт у нас 7 будзе 7 верасня. верасня і з чаго пачынаецца, у колькі пачынаецца? 15-й пачынаецца у нас маладая сцэна, маладыя выканаўцы выступаюць, потым невялікі перапынак, і ад 19-й ўжо галоўная праграма, на якой выступаюць нашыя хэдлайнеры. Акрамя таго, можна набыць розныя цікавыя рэчы на маркеце, розныя цішоткі, рэчы з беларускай сімволікай і так далей. Будзе у нас фудкорт, можна з'есць беларускія бліны, вафлі і так далей. Это вы так дранікі называеце? Не. Дранікі не ведаю, ці будуць. Можа, бачылі калі-небудзь футрак нашых беларусаў, якія пякуць бліны на тутацы, яны таксама Ну, былі. фота бачыў, а саміх яшчэ не сустракаў. Ну, вось яны таксама будуць. Пара, да, такая. Так, так. Усіх сёння прарэкламілі, так, у эфіры. Ну. Так, ну, можна шмат чым заняцца на фестывалі, таму прыходзьце о 15-й і да позняга вечара. То есть о 15-й пачынаецца з канцэрта выступаў маладых выканаўцаў, адначасова, паралельна, там на суседніх там месцах, пляцоўках, вакол будзе ўсё, што можа толькі быць з такого хендмейд, такі так. І табе бліны сваімі рукамі зробленыя, і розныя нацыянальныя прыгажосткі, цікавосткі, так, ўсё такое. Упрыгожванні, цішоткі. І асноўны канцэрт. І асноўны канцэрт. У колькі пачынаецца? А 19-й. А 19-й. Да якой гадзіны можа таксама? До 22-й. До 10, то есть 3 Ну, караці кажучы, можна адарвацца добра, асабліва калі наесціся бліноў, тады так можна слэміцца пад РСП. А пасля канцэрту можна перайсці ўжо ў сам клуб і там працягнуць вечарынку. Автопаці? Завлікае, то ж прафесіянал. Дарэчы, Паша, а што рыхтуе РСП? Якую, можа быць, адмысловую праграму, там, ці цікавостку, ці яшчэ што-небудзь, там, танцевальнае шоу? Мы рыхтуем зараз новы альбом. Ужо 3 песні запісана цалкам. На этапе постпрадакшена, звядзення майстэрынга. Вось. І я думаю, што мы іх выканаем на канцэрце. То есть это будзе такая лёгкая прэзентацыя. Ну так, там 2 ці 3 песні мы з іх ужо выконвалі пару разоў, і на гучна фэсце мы ігралі. Вось, ну мы іх так закрепім, бо яны яшчэ свежыя, іх трэба абкатаць. Вось, новыя песні будуць, прыходзьце. Тэксты вот так вот вручыць... Тэксты ўсім раздадзім. Загадзя трэба, каб паспелі вывучыць. Да. Што яшчэ цікавага? Можа быць, якія-небудзь нечаканачкі? Я так думаю, што зноў будзем праводзіць аукцыён, можна будзе выйграць рэч ад гурту, ад кожнага гурту. Ужо ёсць якія-небудзь там? Давайте, можа быць, что-нибудь такое оригинальное, самое цікавае. Я яшчэ не пыталася, магу распавесці, што было ў мінулым годзе. Напрыклад, у мінулым годзе Стыцкі прадаваў свае кеды, а Лявон Вольскі прадаваў свае акуляры, Мышкевіч свае трусіда, ну, шорты, чырвоныя шорты. Ну, так што Паша таксама падумайце пра што-нибудь такое цікавае. Ну, прадалі, і грошы перадалі. Не будем казаць каму. Вот хитрая. Раскажем, калі ўсё скончыцца. Павел, что снять? Что с себе снять? Ну, трусы это уже не, как бы, не оригинально, Мышкевич пераплюнул. Майку, може, не. Дарэчы, майку могу прорекламовать такую. Каханне моя рэлігія робіць такая кампанія, гэта мы, яка падтрымлівае ЛГБТ-супольнасць. Вось, рекламую. Можем ей его у аукцион отдать? Можно. Здымайте. Зараз.
Ну а что, каб не перадумал, вот, что? Так і голы пойдзе. Что тут? Тепло на улице. Ну, все видели. Так. Ну что ж, дзякуй вялікі, што завіталі, расказалі такім чынам. Яшчэ раз, калі? 7 верасня о 15 гадзіне летняя пляцоўка Одесса клуб. Запрашаем на фестываль Грай. Лепшыя беларускія гурты. Павел, чаму павінны прыйсці людзі? Таму што наядзіцеся бліноў, натанцуйцеся пад РСП і пад шыкоўныя гурты, паплачыце на Вольскім, абдыміце адзін аднаго і на некалькі гадзін пабудзеце разам са сваімі сябрамі, знаёмымі, блізкімі. Будзе класна. Так. Але бачыце як на РСП так патанчыце, а на Вольскім так плакаць. Не, на Вольскім таксама патанчыце. Ну пачаў Са слезамі на глазах. самага галоўнага аргумента пачаў. Наядзіцеся бліноў. Да. Дзеля гэтага ну просто варта прыйсці. Такім чынам, Ну, яшчэ раз. майку. Вот гэту вот майку. Вот все. Чуеце, вот паабяцаў, бачыце, мало таго, што гэта каханне мая рэлігія, так яшчэ Больш мне не жалка, яна падараная мне, поэтому і ношаная ўжо. Будзе з пахам РСП. Не стирай. 7 верасня Одесса клуб, калі ласка, завітвайце. Выдатныя, дай мне, калі ласачка, выдатныя яшчэ раз вось такая афішка, но яна ў прынцыпе ёсць у нас таксама на анонсе, але калі ласка, Вольскі рэлікт, дзецюкі, разбітае сэрца пацана, ночы, гэта такія самыя гіганты беларускага рок-н-рола. Мастадонты. Да. Мастадонты, говорит. Калі ласка, абавязкова заходзьце, не забудьцеся. Ну а мы яшчэ, я думаю, і нас нагадаем, бліжэй можа быць да самого фэсту, яшчэ раз правядзем які-нибудь цікавы эфірчык, а можа быць нават в эфіры што-нибудь і разыграем. Квіток, можна, напрыклад, такі-небудзь. Дзякуй вялікі за запрашэнне на эфір, і вас таксама асабіста запрашаем. Дзякуй. Думаю, што гэтым разам не прапушчу. Мінулым разам не атрымалася мінулым годзе, гэтым абавязкова. Ну што ж, яшчэ раз дзякуй вялікі, шаноўнае гаспадарства, і да сустрэчы. Жыве Беларусь, жыве рок-н-рол. Дзякуй. Дзякуй.